Я музыка з Беларусі Я музыка з Беларусі і часцей я выступаю не ў сваім родным горадзе Мінск, а ў іншых гарадах, бо магчымасці выступіць у Мінску з маім жанрам амаль няма. Я музыка з Беларусі і лічу, што ў нашай краіне нельга зарабляць на музыцы, калі ты, напрыклад, не блогер, які таксама яшчэ можа рабіць калабарацыі ці рэкламаваць нешта. Ці не працуеш гукарэжысёрам. Ну і яшчэ кавер-групы сюды можна аднесці, так. Я музыка з Беларусі і лічу, што большасць нашай музыцы, на жаль, адносіцца да андэграунд-тусоўкі. Все людзі збіраюцца ў нейкія асобныя групкі, так тусяць, праводзяць сумесныя імпрэзы, але баяцца камунікаваць з іншымі суполкамі і аб'ядноўвацца. Я музыка з Беларусі і лічу, што ніхто не абавязаны рабіць музыку на беларускай мове, і музыка з Беларусі на рускай мове таксама мае сэнс і можа існаваць і развівацца, гэта не дрэнна. Я музыка з Беларусі і лічу, што пакуль мы будзем больш падтрымліваць, скажем так, расійскіх артыстаў, чым сваю сцэну, няхай малую, хадзіць на іх канцэрты, а не на сваіх сваякоў. Прытым я кажу зараз пра розныя жанры, не толькі пра рок, рэп, таксама і пра поп-музыку. То да таго часу у нас будзе ўсё вельмі сумна.